Прывітанне, сябры. Сёння пятніца, прайшло 4 дні, калі я засыпаў дрожджы. І зараз, глядзіце, тэмпература 28 градусаў. Гэта адзначае, што дрожджы яшчэ працуюць. Але што адбываецца з нашай брагай, бачыце? Так яна выглядае. Ну, ось зараз што я возьму? Я возьму шыпшыны, якія ўжо такія сталі мяккія. Пазбіраю іх, пакладу ў блендер. Потым я ў блендеры іх пакручу трохі, каб яны усе распаліся, і засыплю гэта яшчэ на дзень альбо на 2 у брагу. Зараз брага на густ такая салодзенькая, прыемная, і здаецца, што алкаголю ў ёй, ну так я думаю, градусаў 6 альбо 7 ёсць. Ось. Ну, я разумею, што вам не патрэбна глядзець, як я ў блендеры гэта ўсё буду круціць, а потым засыпаць. Таму сустрэнемся ў наступным відэа праз некалькі дзён, калі тэмпература брагі ўжо будзе 25 градусаў, як яна была з самага спачатку, калі мы туды засыпалі цукар. Дзякуй, жыве Беларусь!